Siostry z mертвых powstanki запрашаюць на маёвае набажэнства. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kyrie
за нас молися, у спомогах християнам, за нас молись, королеву ангелов, за нас молися, королева патриархов, за нас молися, королеву пророков, за нас молися, королева апостолов, за нас молися, королева мучеников, за нас молися, королева веровызнавцев, за нас молися, королева понов, за нас молися, королева всех святых, за нас молися, королева без греху першородного зачатая, за нас молися, королева в небо взятая, за нас молися, королева ружанца святого, за нас молися, королева семьев, за нас молися, королева супокою, за нас молися, королева Беларуси, за нас молися, королева свету, за нас молися. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане, вислухай нас, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, змилуйся над нами. Молися за нас, Świętая Bogorodica. Как стались мы годными обещаний Христовых. Molim się. Prosim Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługam Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i prosławne zastupnictwa Najświętejszej zawsiody Panny Maryi. Maj łasku wyzwolić nas od cieperaźniego smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Усіх нас непакоїть питання про сенс чоловічого життя. Адказом на його з'являється табернакулум, а докладній той, хто її пробиває – Єсус Евхаристичний. Гэта Ён сказав: «Моцна пожадаю споживати гэтую Пасху з вами. Не покину вас сиротами, застануся з вами во все дні аж до скончання світу». Слово, яке тады Ён сказав вечернику, «Это тело мое, это кров моя», застаються актуальними до сьогоднішнього дня і повторяються святарами кожен день. Ніхто не здоліє цалком потушити святловічного агенчика на обличчі землі, бо небо і земля промінуть, але слово моє не промінуть. Тут знаходиться повне вирішення проблеми сенсу чоловічого життя. Тут знаходиться відказ на всі питання, які неспинно виникають у чоловічих серцях. Мінавіта Єсус з'являється сенсом світу і сенсом життя кожного чоловіка. Покольки Ён нас не покинув, покольки пробиває
удзень і ўначы, то ў такім выпадку мае сэнс кожнае жыццё чалавека, кожная праца чалавека, кожнае цярпенне чалавека. У Бога няма бессэнсоўных рэчаў. Ён мудрасць і ўцелаўлёная любоў надае ўсяму вялікі эсхаталагічны сэнс. Паколькі ён ёсць сярод нас, варта жыць, варта працаваць і цярпець, варта самаахвярна прысвячаць сябе, варта любіць бліжніх, а нават ворагаў, варта дабром плаціць за зло, варта прысвячаць сябе безнадзейна хворым, як гэта, напрыклад, рабіла маці Тэрэза з Калькуты за сваімі сёстрамі, апякуючыся хворымі і пакрыўджанымі. Варта пакінуць сям'ю, дом, айчыну, пакінуць маёмасць, выгоды, каб прысвяціць сябе пашырэнню Божага валадарства на зямлі. Калі Езус прабывае з намі, усё мае свой наглыбейшы сэнс і сваё прызначэнне, якога мы не бачым толькі таму, што не глядзім на свет вачымі Езуса, Бога чалавека, які гэта ўсё яшчэ да нас узяў на сябе у сваёй добравольнай прынятай муцы і агоніі. Ён цярпеў, каб мы менш цярпелі. Ён паміраў, каб нам даць надзею пасля смерці. Ён бязвінны прыняў усе недарэчнасць асуджэння на самую ганебную смерць, каб мы не пыталіся, чаму бязвінна церпім. Ён з'яўляецца вырашэннем усіх загадак нашага жыцця, з'яўляецца тлумачэннем таго, чаго мы самі зразумець не можам. Нездарма ён альфа і омега, пачатак і канец, дарога, праўда і жыццё нашае. Боскі спаўца. Прысутна ў табернакулюме з усёю справаю свайго адкуплення. Дапамажы нам зразумець сэнс твайго прыйсця на зямлю і нашага знаходжання на ёй. Няхай частае ўгляданне ў Эўхарыстыю суцішыць усялякія буры, якія нараджаюцца ў нашых сэрцах, і супакоіць нашыя трывогі. Пане, застанься з намі, бо ўжо вечарэе і дзень мінае. Твоей обороне отдаемся. Świętая Bogorodzica, u naszych potrzebach nie pogardzaj maleniem naszym, jak wszelakej złej przygody, wybawlaj nas zawsiody. Panna chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, opiekunka nasza, sucieszalnica nasza, Ty zastupnica nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synu swojemu nas daruczaj, Synu